Сёння гэта зацішны сквер у самым сэрцы Варшавы, схаваны паміж паркамі і палацамі. Але, ўласна, тут 100 гадоў таму, калі Варшава не была яшчэ такім спакойным горадам, як сёння, адбыліся падзеі, якія адразу трапілі ва ўсе падручнікі крыміналістыкі, а потым ляглі ў аснову шматлікіх фільмаў. У мяне за плячыма будынак колішняга прыватнага банку Вільгельма Ландау, аднаго з найлепей захаваўшыхся будынкаў у пасляваеннай Варшаве, які і досі хавае ў сваіх падвалах доказы той справы. У сакавіку 1920 года група зладзеяў пранесла сваё абсталяванне ў адно з гаспадарчых памяшканняў аднаго з палацаў пры вуліцы Рымарскай, якая тады бегла па процілеглым боку банкавай плошчы, і пачала сваю працу. Месяцамі з сакавіка па чэрвень пад самым носам у паліцыі камендатура знаходзіцца некалькі сот метраў адсюль, дарэчы, дзейнічае і сёння. Пад усёй банкавай плошчаю яны будавалі тоннель даўжынёй больш за 300 метраў і напрыканцы чэрвеня дасягнулі мэты. У ноч з суботы на нядзелю, 27 чэрвеня 1920 года, зладзеі прабілі падлогу банкаўскага сховішча. Скрынак са скарбамі было так шмат, што яны далі раду ўзламаць толькі 10-ю іх частку. Калі раніцай у панядзелак 28 чэрвеня працоўнікі банку не далі рады ўвайсці ў банкаўскае сховішча, было прынята рашэнне прабіць сцяну побач з сейфавымі дзвярыма. Гэта заняло больш за 2 тыдні. Дагэтуль невядома, што дакладна было скрадзена, бо большасць з уладальнікаў гэтых банкаўскіх скрынак адмовілася даваць інфармацыю паліцыі, што хавалі ў гэтых сховішчах. Амаль усіх зладзеяў паліцыя дала рады затрымаць, але аднаму з іх з большасцю скарбу удалося ўцячы да Расіі, а праз некалькі гадоў вярнуцца ў Польшу і далучыцца да банды знакамітага Шпіцбродкі, якая дзейнічала ад Уралу да Парыжу. Але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Будынак банку Ландау досі стаіць у Варшаве, амаль не пашкоджаны, а сейфавая камора ў яго падвале досі нясе ў сабе сляды таго злачынства. А калі хочаце даведвацца больш цікавых фактаў пра Варшаву, Польшу і падарожжы, падпісвайцеся на мой блог і стаўце падабайкі.